Адлегласць у больш чым 6000 кіламетраў дэлегаты Беларусі і Іркутскай вобласці России пераадолелі віртуальна у рэжыме онлайн з дапамогай новага сервісу воблачная відэаканферэнц-сувязь ад BeCloud. Ва ўмовах эпідсітуацыі так і бяспечней і прасцей. Час на правядзенне двухбаковых вынікаў і дамоўленасцяў на перспектыву прыкладна 1,5 гадзіны. Эпідсітуацыя таксама паўплывала ў 2020-м і на асноўныя паказчыкі супрацоўніцтва, азначыў старшыня беларускага боку рабочай групы кіраўнік Брестской области Анатолий Лис. За 10 месяцев этого года внешнеторговый оборот Республики Беларусь и Иркутской области составил более 61 миллиона долларов США. К сожалению, товарооборот между нашими странами за 10 месяцев снизился. В связи с этим нашей основной задачей сотрудничества мы видим наращивание взаимных поставок. Зніжэнне тавараабароту ў параўнанні з рэкордным 2019-м у 284 мільёны долараў больш чым у 2 разы. Пры гэтым выклік часу адкрыў і новыя неабходныя рынкі збыту. В Иркутской области из Беларуси поставлены автомобили специального назначения на 200 тысяч долларов и аппаратуры рентгеновской на 200 тысяч долларов, экспорт которых в прошлом году не осуществлялись. Аснова ж экспорту ў Іркутскую вобласць з 2019-го не змянілася. Гэта пастаўкі прадпрыемстваў прамысловасці. Актыўна супрацоўнічаем і ў сферы аграпромысловага комплексу. Работа ведется и предприятиями Республики Беларусь, в том числе Брестской области. В этом году были подключены к работе и малый и средний бизнес, и в адрес компании Иркутской области были направлены предложения по производимой сельскохозяйственной технике. 61 тэхнікі адпраўлены ў Іркутскую вобласць у 2020-м. Зараз абмяркоўваюць арганізацыю нашых сервісно-тэхнічных цэнтраў на тэрыторыі ўсходнесибирскага рэгіёна России. В адрес белорусской стороны в октябре текущего года нами направлен предварительный перечень свободных производственных площадок. Это 54 площадки с указанием технических характеристик, расположенных на территории муниципальных образований региона. А вось дамоўленасці аб імпарце пасажырскага транспарту пакуль не ажыццявіліся, але запатрабаванасць з боку іркуцян ёсць, у тым ліку на экатранспарт. Турызм і культура больш за ўсё пацярпелі ў перыяд каронавірусу. У 2021-м, калі эпідэміялагічная абстаноўка нармалізуецца, плануюць правесці аўтапрабег з Брэста да Іркутска. Яго прысвецяць Дню перамогі ў Вялікай Айчыннай і 80-годдзю абароны Брэсцкай крэпасці. Вынікам пасяджэння стала падпісанне дамоўленасці аб супрацоўніцтве на наступны год.